У Ереване атаковали Лукашенковскую амбассаду. У России незадоволенная якостью армянского коньяку, а у Казахстане незадоволенная выказыванием Лукашенки. От России хотят что-то взять, а взамен ничего не дать. Расширить и поглубить отношения с Пакистаном. Мы готовы удовлетворить ваш интерес по всем направлениям. Новые плакаты на мяжи с Польшей. На Щучинщине прищучили злодеев, которые в период с мая по август текущего года похищали с территории предприятия средства защиты растений. Субстанція з внутрішніх органів. У школу за гроші. Мус і примус у Шарківщині примушають працювати безплатно. Ветурат заробляв на дохлій живьолі. Його пошкодували. Палац зносять, так і не добудувавши. Будовля стагоддя у Мінську. Вітаємо, сябри! У нас черговий випуск новин. Як завжди, новин шмат, тому спинімося тільки на некоторих з їх. Заставайтеся з нами. У Ереване атаковали Лукашенковскую амбассаду. Правда, не со зброей, а яйками, гнилыми помидорами и бульбой. У акции взяли удел около 10 человек. Организовал ее лидер проевропейской партии «За республику», былый депутат парламента Арман Бабаджанян. Он из Армении. Он из Армении! Шакал! Раззлованные активисты закликали уратного до разрыву дипломатичных отношен з Білоруссю. А ўсё з-за чаго? Нагодай послужили заявы Лукашенки в интервью российскому пропагандисту. Армении, ну что за политика? Ну кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны. Пусть развивают свою экономику и ориентируются на то, что у них есть. Бабаджанян закликал армянский уряд неоткладно отреагировать на это слово, разорвать дипломатичные стосунки с Минском и выслать белорусских дипломатов. Міністерство замежних справ Арменії повинно неоткладно викликати амбасадора Білорусі у Арменії, виказати протест у сувязі з необґрунтованими заявами і пропонувати йому вернутися у Мінськ. Заявив армянський політик і додав, що знаходження амбасади Білорусі у Єревані погрожає національній безпеці Арменії. Тим часом у Лукашенківській МЗС з цієї акції викликали часового повереного у справах Арменії Нарека Тературана, якому виказали свій протест у сувязі з цією акцією, назвали її актом вандалізму і запотребували від армянського боку покарати удільників акції і компенсувати урон. Найбільше обурення, видать, викликало наметове використання бульби. Це ж треба. Лукашенко її власноручно копає, а вони на святое замахнулися. У Росії так само обвинуватили Арменію у порушеннях. Там знайшли масове порушення у складі і якості армянського коньяку. Тонкий густ російського керівництва узбудився після заяви прем'єра Арменії Пашиняна в виході з АДКБ. Там раптом огляділися, що 90% армянських коньяків не відповідає російським стандартам якості. Видать, усе ж лепш пить своє, родне. Настойку глогу, наприклад, який по-російську називається бояришник. Ось хай і п'ють, як сапраўдныя бояри. Не подобається російському міністру Лаврову піч коньяк, то лепш хай п'є, як конь. Що, до речі, Захарова й робить. Покуль у Мінську викликали армянського дипломата, у Астані МЗС Казахстана викликали Лукашенківського амбасадора. Нагодой для гэтага таксама послужило выказывание Лукашенки у бок Казахстана ўсё ў тым же интервью российскому пропагандисту Евгену Попову. Мы не начинаем юлить, как некоторые наши постсоветские государства, от России хотят что-то взять, а взамен ничего не дать. Вот в Казахстане что-то случилось? Кого просили? Китай, Индию, Пакистан там рядом? Нет. Вот Путин, Лукашенко, помогите. И мы утихомирили. Лукашенковского посла Павла Учупина запросили у Министерства замежных справ Казахстана и як дзіцёнку растлумачылі эффектыўнасць знешнепалітычнага курсу президента Касым-Жомарта Токаева. Вось так выказваюцца аслы, а церпяць паслы. Нагадаем, Казахстан дыстанцыяваўся ад Москвы пасля расійскага ўварвання ва Ўкраіну, што раздражняе і Москву, і Мінск. Але ў Мінску, тым не менш, здзейснілі дыпламатычны прарыў. Там вырашылі яшчэ цясней сябраваць з Пакістанам. Лукашенко захацеў вывесці адносіны паміж краінамі на новы ўзровень і правесці рэвізію адносін.
Пра гэта ён заявіў на сустрэчы са спікерам Нацыянальнай асамблеі парламенту Пакістану Сардарам Аяз Садзікам. Лукашенко паскардзіўся на нізкі тавараабарот паміж краінамі і выказаў гатоўнасць яго паглыбіць, каб задаволіць Пакістан ва ўсіх накірунках. Нам надо углублять и расширять по номенклатуре наш товарооборот. Мы готовы удовлетворить ваш интерес во время этого визита и представить Беларусь по всем направлениям, которым вы пожелаете. Можна таксама ядравую зброю яго папрасіць. Пакістан жа яе мае. Нічога не маю супраць Пакістану, але з суседняй Польшчай таваразварот і зараз, нягледзячы на ўсе санкцыі, куды вышэйшы. І тым не менш Лукашенко за 30 гадоў так ні разу і не быў у Варшаве. Відаць, з далёкімі краінамі лягчэй сябраваць, чым з суседзямі, бо няма ні агульнай мяжы, ні супольнай савецкай мінуўшчыны. Замест таго, каб сябраваць, на мяжы з Польшчай ебацькі ўсталявалі прапагандысцкія плакаты на польскай і нават на англійскай мовах. У прыватнасці такія плакаты з'явіліся на прапускным пункце ў Берасці. На выездзе з Беларусі плакаты папярэджваюць, што ў Польшчы ўлады абмяжоўваюць свабоду сходаў, што палякі нібыта забыліся на сваю гісторыю, а замест трактароў на палях там ездзяць танкі. Іншыя плакаты звернутыя да тых, хто ўязджае ў Беларусь. Маўляў, тут памятаюць пра вайну, шчыра клапочацца аб навакольным асяроддзі ды развіваюць навуку. Хочацца нагадаць, што палякі якраз памятаюць сваю гісторыю і робяць жа належныя высновы. Дарэчы, 24 жніўня спаўняецца 35 гадоў, як польскі ўрад узначаліў Тадэуш Мазавецкі, першы некамуністычны прэм'ер. З тых часоў Польшча ўпэўнена крочыць наперад. У той час, як суседняя краіна, нібы рак, стараецца ўпарта паўзці ў мінулае. Пакуль уяўныя танкі швэндаюцца па польскіх палях, дакладней у галовах прапагандыстаў, гарадзенскія міліцыянты па палях не швэндаюцца, а ловяць тых, хто перашкаджае ўздымаць сельскую гаспадарку. Абласныя міліцыянты пры падтрымцы ўзброеных да зубоў амапаўцаў затрымалі 3 работнікаў Шчучыншчыны і аднаго жыхара Гародні. Што ж такога яны ўчвэрылі? При силовой поддержке ОМОН задержаны 3 работников одной из сельскохозяйственной организаций Щучинского района, а также неработающий житель города Гродно, которые в период с мая по август текущего года похищали с территории предприятия средства защиты растений, а также семена рапса. Похищенные впоследствии реализовывали в частное хозяйство Гродненской области. Пры затрыманні ў тайніках знайшлі больш за 700 літраў пестыцыдаў. Вядуцца следчыя дзеянні. Красть грешно. Надеюсь, мама вас познакомила в детстве с этой доктриной? Вядома, красці дрэнна, але ж крадуць там амаль усе. Гэтыя, відаць, зашмат бралі і не падзяліліся з кім трэба. А вось у горадзе, які носіць імя Жалезна Фелікса, мясцовы жыхар жаліцца, што кіраўніцтва жыллёва-камунальнай гаспадаркі і самога Дзяржынскага раёну не звяртаюць увагі на фекаліі, якія цякуць у падвал дому. Рабіць вы нічого не збіраецеся, гневна пытае жыхар Дзяржынску. Тады, магчыма, камітэт дзяржаўнага кантролю няхай разам з намі абследуе, а? Выкачае гаўно і ліквідуе прычыну яго з'яўлення. Падобную карціну 5 гадоў таму мы здымалі ў Віцебску на вуліцы Валянціны Церашковай. Там таксама падвал дому затаплівала гэтай субстанцыі. Ды так, што жыхары першых паверхаў цярпелі ад гэтага водару. А бывала, што яно з падвала зацякала ў кватэры нават праз стокі ванную ўнітазу. Ці ліквідавалі гэта за 5 гадоў, не ведаю. Магчыма і не. І ніякія камунальнікі, а тым больш міліцыянты гэтым займацца не будуць. Гэта ж сваё, роднае, з унутраных органаў. Тым больш у Дзяржынску, які ганарова носіць імя заснавальніка гэтых органаў. Тым часам у Магілёве стала вядома, што там плануюць зрабіць платны ўваход у адну са школаў. Каштаваць гэта будзе 3 рублі на месяц, і яшчэ 6 рублёў трэба будзе аддаць за сам электронны пропуск. У Магілёўскім гарвыканкаме гэту інфармацыю зняпраўдзілі. Маўляў, калі такое ёсць, дык гэта ўсё добраахвотна. Вы самі падумайце, у школу платны ўваход, трызненне нейкае, абы што? Адказалі там на запыт Еўрарадыё. Ну, на тое ён і гарвыканкам, каб на людзей гаркаць. А я прапаную пайсці яшчэ далей і зрабіць платны ўваход на працу, бо некаторыя, як тыя шчучынскія работнікі, выносяць адтуль столькі, што і зарплату ім плаціць не трэба. Хай самі плацяць.
І няхай працуюць задарма, ды яшчэ з задавальненнем. Як нядаўна пахваліліся шаркаўшчынскія міліцыянты ў раённай газеце «Кліч радзімы», там людзей прымусілі, ды дзе там? Радзіма паклікала. Ім прапанавалі дарма папрацаваць на мосце праз раку Янку. Відаць, узялі досвед з суседняга Глыбока, дзе таксама людзей прымусілі дарма працаваць, пра што мы нядаўна вам распавядалі. І не толькі ўзялі досвед прымусу, але артыкул спісалі амаль слова ў слова. Вось параўнайце. Ці это на ўсю краіну такую балванку разаслалі, каб балваны толькі прозвішчы падстаўлялі. Дарэчы, зарплату можна не плаціць і некаторым іншым работнікам. Напрыклад, ветурачу ў Бабруйскім раёне Магілёўшчыны. Там галоўны ветэрынарны ўрач па-свойму змагаўся з морам жывёлы. Ён падрабляў дакументы і здаваў мяса ў суседні Глузскі раён. Узнагародзіць бы яго за такія наватарскія ідэі, дык не. Яго судзілі на 3 гады і аштрафавалі на 14 000 рублёў. Відаць, памяталі пра нядаўні гнеў Лукашэнкі на падобны выпадак. Дошли до того, что изымали из скотомогильников туши падшего крупного рогатого скота, разделывали их и продавали на мясо в кавычках населению. Доложите, какие меры приняты. Праўда, у сувязі з амністыяй ветурача пашкадавалі і скасцілі яму 2 гады зняволення. Усё ж не экстрэміст, як-ніяк паляпшаў статыстыку. На Магілёўшчыне паспелі асудзіць ветэрынара, як свой жа прысуд і адмянілі, а ў Полацку зносяць лядовы палац, які так і не паспелі дабудаваць. 500 000 рублёў выкінулі ў паветра. Але, падаецца, нямалая частка тых грошай асела ў кішэнях начальства. Адным словам, сродкі не асвоілі, а прысвоілі. І халера з імі, з тымі лядовымі палацамі, у сталічнае начальства ёсць будоўля куды больш важнейшая. Як заявіў кіраўнік сталічнага гарвыканкама на сустрэчы з працоўным калектывам Дораса, куды ўваходзіць і лікёраводачны завод, адзін з найважнейшых праектаў на сёння – будаўніцтва наркалагічнага дыспансера. Арцём Цуран адзначыў, што зараз філіялы дыспансера раскіданыя па ўсёй сталіцы, а будоўля новага дыспансера дазволіць сабраць усё ў адным месцы. Як кажуць, усё для народа. Трэба заўважыць, што Арцём Цуран родам з Глыбока. Яго маці працавала настаўніцай і была кандыдатам у Вярхоўны Савет 13-го склікання ад Беларускага народнага фронту. З-за гэтае вымусілі звольніцца са школы, і яна пераехала ў Мінск. Малады Арцём зрабіў належныя высновы, а пасля і удачную кар'еру. Як і Лукашэнка, ён паўсюль. Нешта адкрывае, штосьці прысвячае, кагосьці настаўляе. Прычым, як і Лукашэнка, па ўсіх тэмах і відах дзейнасці. Можа, хоча ў выніку заняць яго месца? Але наўрад ці, у Лукашэнкі ёсць свае дзеці. На гэтым мы з вамі развітваемся. Як заўсёды, не паспяваем. Да сустрэчы ў наступны аўторак. Дзякуй за прагляды і каментары. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце на наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж вы ў Беларусі, то проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украине!